Вас вітає служба інформації телерадіокампанії «Гомель». У студії працює Марина Джале. Глядіть у гэтым выпуску. Урачыстае шэсце і мітынг, канцэрты, выставы і падарункі. Гомель адзначае Дзень незалежнасці. Дэманстрацыя народных касцюмаў і майстар-класы ад рамеснікаў. Свята вышыванкі разгарнулася ў абласным цэнтры. Мір пачынаецца з цябе. Гэта дэвіз міжнароднай факельнай эстафеты, удзельнікаў якой сустракалі ў Гомелі. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Сёння ў Беларусі адзначаецца самае маштабнае нацыянальнае свята – Дзень незалежнасці. У Гомелі святкаванні распачаліся з урачыстага шэсця, удзел у якім прынялі больш як 25 тысяч чалавек. Усе падрабязнасці ў матэрыяле Алега Сінцюрова. Яны збіраюцца задоўга да пачатку афіцыйных мерапрыемстваў. Ветэраны, кіраўнікі вобласці і горада, прадстаўнікі працоўных калектываў, спартсмены і творчая моладзь, шмат хто прыходзіць сем'ямі. У Марыны і Канстанціна Сціфнякоў два паўтарагадовыя сыны. Звычайная шчаслівая сям'я, якіх у рэспубліцы тысячы, але менавіта гэта і можна лічыць адным з галоўных дасягненняў суверэннай Беларусі – магчымасць быць упэўненым у будучым сваім і сваіх дзяцей. Нам сейчас 1,5 годзіка. Ну, дальше планы расці, здоровым быць. Какие? Ну, работать потом. С декрета выйдем, будем работать. Папа наш работает, помогает. Нягледзячы на адпускны час і не зусім летняе надвор'е, удзел у шэсці прынялі каля 25 тысяч чалавек. Упершыню ў ім задзейнічалі не толькі дзяржаўную сімволіку, але і 22 гербы, Гомеля і ўсіх райцэнтраў. Для сучаснага пакалення беларусаў 3 ліпеня свята міру, надзеі, новых дзяснэнняў. Сваёй працай мы даказваем вернасць традыцыям нашых бацькоў і дзядоў, будуем моцную і квітнеючую дзяржаву. З такімі словамі з нагоды свята да жыхароў рэгіёна звярнулася кіраўніцтва гомельскага абвыканкама і абласнога савета дэпутатаў. У гэтай свят точны дзень жадаем жыхарам вобласці моцнага здароўя і шчасця. Няхай над Беларусію заўсёды будзе чыстае мірнае неба, пакой у сэрцах людзей і дабрабыт у дамах, гаворыцца ў віншаванні. Дарэчы, разам з гамельчанамі удзел ва ўрачыстасцях прынялі і госці. Сёння дэлегацыя прафсаюзу Санкт-Петербурга і Ленінградскай вобласці прысутствуюць на таком мерапрыяцці Дні Рэспублікі. Это для нас большая честь. А сотрудничество наше во всех областях, поскольку мы профсоюзы, что в Беларуси, что в России, что в Санкт-Петербурге, что в Гомеле, занимаемся одними и тем же задачами. Защищаем человека труда. Урачыстасці з нагоды Дня Незалежнасці працягнуліся каля мемарыялу «Вечны огонь». Правядзенне мітынгу на гэтым месцы у Гомелі з'яўляецца ўжо шматгадовай традыцыяй. Мерапрыемства заклікана нагадаць, якой цаной дасталася Беларусі яе незалежнасць. Падчас Вялікай Айчыннай вайны на тэрыторыі Гомельскай вобласці дзейнічалі 29 партызанскіх брыгад. Разам з тым, падчас акупацыі горад быў практычна поўнасцю разбураны. Пасля вызвалення калектыў завода «Комсельмаш», напрыклад, налічваў усяго 76 рабочых і служачых, школа-завод 50, завод імя Кірава у вугле 18. Аднаўленне горада пачалося літаральна з першых дзён пасля вызвалення, і ўжо напрыканцы 44 года тут працавалі 25 прадпрыемстваў. Для супрацоўнікаў дзяржаўтаінспекцыі 3 ліпеня двайное свята. Адначасова з Днём Незалежнасці яны адзначаюць яшчэ і гадавіну стварэння сваёй службы. Адпаведная пастанова Савета народных камісараў Савецкага Саюза была прынятая 3 ліпеня 1936 года. І хоць дата не круглая, гэта падстава яшчэ раз нагадаць аб рабоце ДАІ. У Гомелі цэнтральнай падзеі сталі паказальныя выступленні пераможцаў апошняга рэспубліканскага агляду конкурсу прафесійнага майстэрства супрацоўнікаў дарожна-патрульнай службы. Хуткасці магчымыя і не вельмі значныя, максимум до 40 км, але нервовая напружанасць на мяжы магчымага. Хуткаснае манеўраванне, занятак для сапраўдных мужчын. На справе паўтары такое можа далёка не кожны вадзіцель прафесіянал з вялікім стажам. Праўда, і прымяняецца такое вадзенне ў жыцці дастаткова рэдка. Заяўленне новых сацыяльна значных аб'ектаў да дзяржаўных святаў на Гомельшчыне стало ўжо добрай традыцыяй. На гэты раз яе працягнулі адкрыццём рэканструяванай пешаходнай зоны набярэжнай ракі Сож. Гэты ўчастак працягласцю каля 1,5 км быў пабудаваны ў 70-х годах мінулага стагоддзя. За мінулы час яго бетоннае пакрыццё аказалася значна пашкоджаным. Больш як 2 мільёны рублёў на рэканструкцыю выдаткавалі абласны і гарадскі бюджэты. Падчас адкрыцця старшыня гарвыканкама Пётр Кірченка кажа, што ўсё запланаванае выканалі за 3 месяцы. Прычым тут працавала цэлая армія будаўнікоў з Гомеля, Чачэрска, Хойнік, Рэчыцы, Рагачова, Будакашалёва, Мазара і Жлобіна. Пешаходная зона гэтага ўчастку набярэжнай выканана ў выглядзе беларускага арнаменту. Мы не прэтендуем на арыгінальнасць, но я хачу вам сказаць, што, вероятна, наша вышыванка, вот эта старая набярэжная, она вся из беларускага арнамента состоит. Это самая большая вышыванка в Республіке Беларусь. Поэтому это тоже символично. І тоже в наш государственный праздник такой красивый вклад. Олег Сінцюров, Валерий Гапанько, телерадіокампанія Гомель.
Делегация Гомельской области приняла удел у святі вышиванки, якое напередодні отзначили у Минску. Столичная пляцовка ля палаца спорту перетворилася у арт-простору. Коллективы танцевальной школы и представники усіх молодежных субкультур у национальных костюмах прошли парадом по проспекте Пераможцев. На святі гомельские удельники представили хлебобулочные выробы с узорами вышиванки, выставу авторских творов, провели майстер-класс по вырабе лялек. А у Гомелі свята вышиванки отзначили сёння. Гуляні разгарнулася ля галоўнага корпуса медуніверсітэта і суправаджалася концертной і выставачнай праграмай. Галоўная мэта – папулярызацыя нацыянальных традыцый, пашырэнне духовнай свядомасці беларусаў, а таксама яднанне розных пакаленняў. На выставе размясціліся нацыянальныя костюмы, тканыя вырабы з элементамі арнаменту і ручнікі. Для гасцей свята арганізавалі майстар-класы аднародных умельцаў. Любы жадаючы мог навучыцца ў майстроў, а зам ткацтва, вышыўкі і іншым традыцыйным уменням. Самых маленькіх жыхароў рэгіёнаў Дзень незалежнасці ў Гомельскім парку чакаў падарунак – новы атракцыён пад назвай «Каруселька». Ён разлічаны на дзяцей ва ўзросце ад 2 да 10 гадоў. Канструкцыя мае форму кветкавага букета яркіх колераў. Акрамя таго, атракцыён упрыгожаны светлавым абсталяваннем, прадугледжаны і музычнае суправаджэнне. Дарэчы, першым наведвальнікам «Каруселькі» прапанавалі пракаціцца бясплатна. День независимости начался с холодной погоды, но мы все-таки решили выбраться, прогуляться. Наша мама участвует в параде, в торжествах, ну а мы пока прошлись по парку. К нам подошли сотрудники парка и предложили прокатиться бесплатно на новом аттракционе. Святочные мероприемства зараз протягиваются во всех районах Гомеля. Ярким финалом Дня Незалежности станет республиканская акция «Проспеваем гимн разом», на заключных аккордах якой небо расцветят яркие фейерверки. За ими можно будет назирать во всех районах города у 23 годины. До інших тем. У Гомельской области сегодня стартовал тыдень белорусской кухни. Больше 20 кафе и ресторанов пропонуют национальные стравы. У объекта громадского харчевания Гомеля и в области можно поспробовать ежу, приготованную по уникальных рецептах. Это свежеспеченный хлеб, пячистый, хатняя жаренка по-белоруску с грибами. При этом кафе и рестораны обещают специальные цены. Мир начинается с тебя. По таким девизам уже 30 годов бегуны из усяго свету принимают удел в великой факельной эстафете «Бег миру». У 21 раз маршрут пролягает и про нашу краину. Напередодні удельнику забегу сустракали у Гомеля. У 1987 году эстафету «Бег миру» засновал громадский деч Шыры Чынмой. Проходит яна на всех континентах. За гэты час ее удельники 16 разов обегли вокруг экватора. Факел миру побывал у космоса и на Эвересте. У 2017 юбилейном годе европейская команда, в складе якой представники больше чем 20 краин, стартовала 26 красавіка у Ирландии. Шлях до Беларуси пролягал праз 11 краин. На мяжи нашей области команда разделилась на три группы, одна из яких и наведала Гомель, где до забегу у имя миру долучились и гомельчане. Еще две команды удельников масштабного забегу рухаются с России. Маршруты пролягают по всех областях Беларуси. Финиш отбудется 8 липеня у Минску на площади Перемоги. Тут масштабно отзначить 30-годие эстафеты «Бег миру». Мэты забегу за 30 годов не изменились. Мэта одна – мир во всем свете. Мы імкнемся до его. За гэты час было шмат добрых моментов. Мы сустрели множество добрых людей. Гэта працуе, и хоть мы стали ближе, однако шлях до миру еще долгий, и мы протягиваем рухаться. По территории Беларуси удельники забегу переодолеют амаль 2000 километров. До факелу миру докрануться тысячи белорусов. Гэты іншыя новины вы можете знайти на нашем сайте у интернете по адресу www.tvergomel.by. На гэтым выпуск завершен. У студии працавала Марина Джалая. Усяго добрага и до сустрэчы у эфиры.